Прывітанне, мае маленькія. Сёння мы паслухаем казку Рэдзярда Кіплінга «Матылёк, які тупнуў нагою». Сулейман ібн Дауд быў мудрэц. Ён разумеў, што гавораць звяры, што гавораць птушкі, што гавораць рыбы, што гавораць насякомыя. І ён разумеў, што гавораць дрэвы, калі яны шаманяць лісцем на досвітку. Ён разумеў усіх, і асу, і лісу, і ясень у лесе. І прыгожая царыца Балкіда, яго першая галоўная царыца, была амаль гэткая ж мудрая. Сулейман ібн Дауд быў магутны. На сярэднім пальцы правай рукі ён насіў залаты пярсцёнак. Варта было яму пакруціць гэты пярсцёнак, як з-пад зямлі прылеталі афрыты і джыны і рабілі ўсё, што ён пажадае ім загадаць. І ўсё-такі Сулейман ібн Дауд быў чалавек вельмі сціплы. Ён амаль ніколі не выхваляўся, а калі яму ўсё ж здаралася пахваліцца, ён пасля шкадаваў аб гэтым і каяўся. І было ў Сулеймана ібн Дауда многа жонак. У яго было 999 жонак, калі не лічыць найпрыгажэйшай Балкіды. І ўсе яны жылі ў вялікім залатым палацы пасярод цудоўнага саду з фантанамі, і ўсе яны сварыліся з Сулейманам ібн Даудам, што прычыняла яму вялікія пакуты. Адна толькі цудоўная Балкіда ніколі не сварылася з Сулейманам ібн Даудам, бо дужа кахала яго. Вядома, каб ён захацеў пакруціць у сабе на пальцы пярсцёнак і паклікаць джынаў і афрытаў, яны ператварылі ўсіх яго 999 жонак у белых асліц альбо ў зярняткі граната. Але Сулейман ібн Дауд баяўся аказацца выхвалякам. Таму, калі яго крыклівыя жонкі сварыліся ўжо занадта моцна, ён толькі сыходзіў у зацішны куточак свайго саду пры палацы і праклінаў тую часіну, калі ён нарадзіўся на свет. Аднойчы здарылася так, што яны сварыліся ўжо 3 тыдні запар усе 999 жонак Сулеймана ібн Дауда. Тады ён сышоў ад іх, як звычайна ў ціхі закуток саду, і сярод апельсінавых дрэў ён сустрэў Балкіду найпрыгажэйшую. І яна сказала: «О, пане мой, святло вачэй маіх, пакруці ў сябе на пальцы пярсцёнак і пакажы гэтым егіпецкім, месапатамскім, кітайскім, персідскім царыцам, які ты вялікі і грозны валадар». Але Сулейман ібн Дауд, які не хацеў паказацца выхвалякам, захітаў галавою і адказаў: «О, пані мая, уцеха сэрца майго, давядзецца аддаць свой лёс у рукі гэтых 999 царыц, якія выводзяць мяне з цярпення сваімі неспыннымі сваркамі». А ў гэты час пад дрэвам праляталі 2 матылькі. Яны сварыліся. Сулейман ібн Дауд пачуў, што адзін з іх сказаў другому: «Як ты смееш гаварыць са мной гэтак непачціва і груба? Хіба ты не ведаеш, што варта мне тупнуць нагою і зачнецца навальніца, і ўвесь палац Сулеймана ібн Дауда і ўвесь гэты сад праваліцца ў тартарары?» Тады Сулейман ібн Дауд забыўся ва ўсіх сваіх 999 сварлівых жонак і засмяяўся. Ён выставіў палец і сказаў: «А ну, хадзі ты сюды, чалавечак». Матылёк страшэнна спалохаўся, але нічога не зробіш, давялося яму падляцець да Сулеймана ібн Дауда і сесці, трыпечачы крыльцамі, на яго выстаўлены палец. Сулейман ібн Дауд нахіліў галаву і ціхенька прашаптаў: «Ах, чалавечак, ты ж цудоўна ведаеш, што колькі б ты не тупаў нагою, ад гэтага не зварухнецца нават травінка. Чаму ж ты гэтак бессаромна лжэш сваёй жонцы? Гэта ж праўда, што яна твая жонка?» Матылёк паглядзеў на Сулеймана ібн Дауда і сказаў: «Сапраўды, гэта мая жонка. А ты сам добра ведаеш, што яно такое нашы жонкі». Сулейман ібн Дауд ухмыльнуўся ў бараду і адказаў: «Так, браце мой, гэта я вельмі добра ведаю». «Трэба ж трымаць іх у паслухмянасці», – сказаў Матылёк. «А моя жонка лае мяне ўжо ўсю раніцу, і я настрашыў яе, каб яна перастала бушаваць і сварыцца». І Сулейман ібн Дауд сказаў: «Ну што ж, можа, гэта і сапраўды ўціхамірыць яе. Ідзі да сваёй жонкі, о браце мой,
а я паслухаю, што ты ёй скажаш. Паляцеў матылёк назад да сваёй жонкі, якая сядзела пад лісцікам і дрыжала ад страху, і яна ўсклікнула: «Ён чуў твае словы? Сулейман ібн Дауд чуў, што ты сказаў?» «Чуў», – адказаў матылёк. «Я і хацеў б, каб ён пачуў». «О, што ж ён сказаў?» «Ну, – адказаў матылёк, важна памахваючы крыльцамі, між намі, дарагая, вядома, я не асуджаю яго, бо палац вельмі дорага каштуе, ды апельсіны зараз даспяваюць. Зрэшты, ён прасіў мяне не тупаць нагой, ну і я паабяцаў, што не буду». «Божа мой!» – усклікнула жонка матылька і прыціхла. А Сулейман ібн Дауд смяяўся да слёз з нахабства гэтага прыйдзісвета. Балкіда, найпрыгажэйшая, стаяла за дрэвам сярод пунцовых лілеяў і усміхалася ў потай, бо яна чула ўсю размову. Яна таксама выставіла палец і ціхенька прашаптала жонцы матылька: «Малюсенькая жанчына, хадзі-ка сюды». Матыліха страшэнна спужалася, ты нічога не зробіш, яна падляцела да Балкіды і села на яе белую руку. Балкіда нахіліла сваю прыгожую галаву і прашаптала: «Малюсенькая жанчына, няўжо ты і праўда паверыла таму, што сказаў табе муж?» Матыліха зірнула на Балкіду і сказала: «О, царыца, красуйся во векі векаў, ты ж ведаеш, што такое мужы». І царыца Балкіда, мудрая Балкіда Саўская, падняла руку да вуснаў, каб схаваць усмешку, і сказала: «Так, сястрыца моя, я ведаю». «І яны злуюцца за дробязі», – сказала матыліха, «і мы павінны улагоджваць іх, о царыца, каб яны не бурчалі. Калі мужу майму гэта хочацца верыць, нібыта я паверыла, што варта яму тупнуць нагой і палац Сулеймана ібн Дауда знікне, няхай сабе верыць, я не буду яму пярэчыць». «Так, сястрыца моя, ты кажаш шчырую праўду», – прамовіла Балкіда. «Але калі ён наступны раз пачне перад табой выхваляцца, злаві яго на слове. Скажы яму, каб ён і па праўдзе топнуў нагой. І паглядзі, што з гэтага выйдзе. Ён будзе дужа пасаромлены, вось пабачыш». Матыліха паляцела да свайго матылька, а праз 5 хвілін яны ўжо сварыліся яшчэ мацней, чым раней. «Успомні», – сказаў матылёк, «успомні, што я магу зрабіць, калі тупну нагою». «А я табе не веру», – адказала матыліха. «І я была б рада паглядзець, што ў цябе з гэтага выйдзе. Тупні, тупні, калі ласка, ну тупні». «Я абяцаў Сулейману ібн Дауду не тупаць і не хачу парушаць сваё слова». «Колькі не тупай, усё адно нічога не будзе», – сказала жонка. «Нават маленькая травінка і тая не зварухнецца. Ну чаму ж ты не тупаеш? Ну тупні, кажу табе, тупні». Сулейман ібн Дауд сядзеў пад камфорным дрэвам, чуў кожнае слова і смяяўся гэтак, як яшчэ ніколі не смяяўся. Але вось матылёк, злосны і ўсхваляваны, зноў спусціўся пад камфорнае дрэва і сказаў Сулейману ібн Дауду: «Яна хоча, каб я тупнуў. Яна хоча паглядзець, што з гэтага выйдзе. О, Сулейман ібн Дауд, ты ж ведаеш, што ў мяне нічога не атрымаецца, і цяпер яна ўжо ніколі не паверыць ніводнаму майму слову і будзе смяяцца з мяне да канца маіх дзён». «О, браце мой», – сказаў Сулейман ібн Дауд, «гэтага не будзе, абяцаю табе». І ён пакруціў на пальцы пярсцёнак, толькі для таго, каб дапамагчы матыльку, а не для таго, каб пахваліцца сваёй усемагутнасцю. І як згледзець вокам, 4 вялізныя джыны ўзніклі перад ім з-пад зямлі. «Рабы», – сказаў Сулейман ібн Дауд, «калі гэты васпан, што сядзіць у мяне на пальцы, там сядзеў хвалько матылёк, тупні левай пярэдняй нагой, зрабіце так, каб ушчалася навальніца, ляснуў пярун і гэты палац, і ўсе гэтыя сады згінулі з вачэй, зніклі. А як ён тупне зноў, асцярожна пастаўце іх на ранейшае месца. Цяпер, о браце мой, – сказаў ён матыльку, – ідзі да жонкі і тупай сабе на пацеху». Матылёк падляцеў да жонкі, якая ўсё яшчэ крычала: «Чаму ж ты не тупаеш? Тупні, ну, тупні». Матылёк тупнуў нагою, джыны падхапілі палац і сады і знеслі іх у паветра за 1000 міляў.
Ляснуў страшэнны пярун, і неба зрабілася чарнейшым за чарніла, і матыліха лятала ў цемры, крычала: «О, не, я не буду болей сварыцца. І навошта я пад'юджвала яго? О, мой каханы, мой любенькі муж, вярні назад і палац, і сады. Я ніколі не буду пярэчыць табе». Матылёк і сам спужаўся не менш за сваю жонку, а Сулейман ібн Дауд гэтак рагатаў, што не мог нават гаварыць. «Добра, дарагая, хай будзе так», – сказаў матылёк, стараючыся як мага паддаць сабе храбрасці. «От бачыш, што выйшла з таго, што ты прыдзіралася да мяне. Але ж з павагі да цябе і да Сулеймана ібн Дауда я не пярэчу супраць таго, каб усё вярнулася на сваё месца». І ён тупнуў яшчэ раз. І ў той жа момант джыны без ніводнага штуршка паставілі і сады, і палац на ранейшае месца. А матыліха ляжала на баку пад камфорным дрэвам, крыльцы яе трымцелі, і, задыхаючыся, яна паўтарала: «Даруй мне, я болей не буду». Сулейман ібн Дауд гэтак смяяўся, што ледзьве мог слова вымавіць. На яго напала ікаўка. Знемагаючы ад смеху, ён выставіў матыльку палец і сказаў: «О, вялікі чарадзей, што з таго, што ты вярнуў мне палац, калі ад смеху, да якога ты давёў мяне, давядзецца мне сёння легчы ў магілу». Тут пачуўся страшэнны шум, таму што з палаца выбеглі ўсе 999 царыц і пачалі прарэзліва крычаць і верашчаць і клікаць сваіх малых дзяцей. А наймудрэйшая Балкіда велічна выйшла наперад, сустрэла іх і сказала: «Чаго вы так перапужаліся, царыцы? Нічога асаблівага не здарылася. Проста матылёк паскардзіўся на сваю жонку, якая сварылася з ім, а Сулейману ібн Дауду захацелася навучыць яе лагодзе і пакорлівасці, ветлівасці і сціпласці». Тады ўсе царыцы паваліліся ніцма, бо яны сказалі самі сабе: «Калі творыцца такое з таго, што матылёк незадаволены сваёй жонкай, ды што ж будзе з намі, калі мы дакучаем свайму валадару крыкамі і шалёнымі сваркамі?» Тады Балкіда напрыгажэйшая, цудоўная, выйшла з зарасніку пунцовых лілеяў пад засень камфарнага дрэва, паклала руку на плячо Сулейману ібн Дауду і сказала: «О, пане мой, скарб душы маёй, мы далі ўсім гэтым царыцам Егіпта, Эфіопіі, Персіі, Індыі, Кітая добрую навуку, якую яны запомняць назаўсёды». Вось бачыце, даражэнькія мае, Сулейман ібн Дауд не выкарыстоўваў сваю сілу, каб дапамагчы сабе, але звярнуўся да магутных джынаў, калі дапамога была патрэбна іншаму, хай гэта і маленькі матылёк. Але ў выніку лепш зрабілася самаму Сулейману. Дапамагайце і вы тым, хто вакол, калі маеце на гэта магчымасць. Ну а зараз час рыхтавацца да сну. Добраноч, мае маленькія.